На гэтым тыдні прагучалі паведамленні пра магчымую атаку з ужываннем баявога дрона на аб'екты энергетычнай інфраструктуры Беларусі. Спачатку заяву зрабіў кіраўнік КДБ Іван Церцель. Маўляў, ягоныя чэкісты ўжо перадухілілі спробу такога нападу з тэрыторыі Літвы. Крыху пазней у рэдакцыю Белсата даслалі ліст, напісаны Дэпартаментам нацыянальнай бяспекі пад кіраўніцтвам Валерыя Сахашчыка, з якога вынікае, што сапраўды такая атака плануецца і ўсё яшчэ магчымая. У нашу рэдакцыю трапіў ліст на бланку Дэпартаменту нацыянальнай бяспекі за подпісам яго старшыні Валерыя Сахашчыка пра рыхтаванне нападу пры дапамозе дрона на аб'екты крытычнай энергетычнай інфраструктуры Беларусі. З ліста вынікае, нібыта ударны беспілотнік рыхтуюць прадстаўнікі добраахвотніцкіх аб'яднанняў беларусаў замежжа. Сярод іншых называюць паспалітае рушэнне ў Польшчы і ліцвіны ў Літве. Валерый Сахашчык пацвердзіў сапраўднасць ліста і прасіў не публікаваць яго. Арганізацыі, якія згадваюцца як датычныя да магчымага нападу на аб'екты крытычнай інфраструктуры Беларусі, пракаментавалі сітуацыю наступным чынам. Ліста ніякага не атрымлівалі. Клуб ёсць афіцыйнай недзяржаўнай арганізацыяй і супрацьпраўных дзеянняў не дапускае. У паспалітым рушэнні пра існаванне самога ліста ведалі, а сваю нібыта датычнасць да ўдару па тэрыторыі Беларусі зняпраўдзілі. Пасля ўнутранага правярання было вызначана, што гэта правакацыя ў дачыненні паспалітага рушэння. Мы таксама параілі дэпартаменту і Сахашчыку больш старанна правяраць інфармацыю, што паступае да іх, перш чым распаўсюджваць яе. На гэтым тыдні старшыня КДБ Іван Церцель заявіў, нібыта лукашэнкаўскія сілавікі перадухілілі нанясення ўдараў бо вымі дронамі з тэрыторыі Літвы па аб'ектах у Менску і яго ваколіцах. Праз хвіліну абмяркуем гэтую справу з нашым госцем, а пакуль прапаную паслухаць заяву кіраўніка лукашэнкаўскага КДБ Церцеля. Комитетом государственной безопасности во взаимодействии с коллегами из других силовых структур в последнее время проведен ряд острых чекистских мероприятий, который позволил предотвратить нанесение ударов боевыми дронами с территории Литвы по объектам в Минске и его пригородах. До эфиру долучился Сергей Пеляса, автор и ведущий международной программы «Просвет» на Белсате, а так само политический оглядальник. Сергей, добрый вечер. Добрый вечер, дякую за запрошение. Сергею, маем факт. Одна и та же информация про подрыхтовку удару, поветранной атаки дроном на некий белорусский объект с территории Украины, Литвы и Польши оказалась и у руках министра у кабинете Светланы Тихановской Валерия Сахашчыка, и у руках лукашенковского керовника КДБ Церцеля. Я тут особисто бачу два варианты. Первый, это Сахашчыку эту информацию как раз по линии КДБ закинули, ён у яе паверыў, вось так напісаў гэты ліст, і гэта кепска, канешне, што ён у яе паверыў. Але ёсць другая версія. Другая версія – гэта сярод прадэмакратычных сілаў ёсць крот, які злівае ўсю гэту інфармацыю ў КДБ. Гэта хіба што яшчэ горш. Якую версію ты больш верыш? Калі выбіраць гэту версію, то я выбраў першую, канешне. Гэта выглядае на аперацыю, скажем так, то, что теперь модно казать ИПСОД, информационно-психологическая спецоперация. Ну, это гучно сказано. На самом деле, это, мне кажется, спроба компрометации шмат узровневой, компрометации Валерия Сахашчыка и его департамента национальной безпеки, то бы фактически Министерство обороны альтернативного Беларуси. Это спроба компрометации белорусских милитарных и парамилитарных организаций, доброохотницких, посполитых рушений, литвинов. Што я маю на ўвазе? Заявы Церцеля, вось пра гэтыя дроны, іх жа нібыта некалькі дронаў было, так? Яны не на пустым месцы. Давайте ўзгадаем удар дронам па самалёте А-50 расійскім у Мачулішчах. Гэта менавіта было ў прадмесцях Мінска. У Мінску і ягоных прадмесцях, так? Тады гэта гісторыя... Ну, яна была насамрэч, то бок мы можам не ведаць усіх дэталяў, але яна на самой справе была, да, быў удар дронам, а можа быць некалькімі дронамі па самалёце расійскім у Мачулішчах пад Менскам. Гэта было. То бок гэта не зусім на пустым месцы. Але што робіць Церцель? Церцель кідае цень і на Сахашчыка, і на паспалітае рушэнне, і на Літвіна. Сахашчык прадстаўляецца цяпер, напрыклад, на тэлеграм-каналах, падкантрольных спецслужбам Лукашэнкі, пішуць,
Глядзіце з магары, вось сахашчык пацвердзіў тое, што Церцель заяўляў. Уяўляеце сабе. То бок кампраментуюць Валерія Сахашчыка, маўляў, ён заяўляе тое ж самае, што Церцель, і нават гэта пацвярджае. Тым больш гэта кепска, што гэта адбываецца ўжо другі раз. Давайте узгадаем сітуацыю, калі некалькі тыдняў таму Валерій Сахашчык апублікаваў звесткі пра тое, што нібыта Лукашэнка з Пуціным разам рыхтуюць агрэсію супраць Літвы з выкарыстаннем, магчымым выкарыстаннем ядравай зброі. Тады гэтыя заявы крытыкаваліся і узгадывалася тое, што магчыма Валерій Сахашчык карыстаецца нейкімі канспірлагічнымі крыніцамі кшталту тэлеграм-каналаў ананімных у інтэрнэце. І, в прынцыпе, та рыторыка, калі гучала пэўная пагроза, да, што можа выкарыстаць ядравая зброя супраць Літвы, гэта ўпісваецца ў расійскі ядравы шантаж. Расійскі ядравы шантаж – гэта палітыка, якую вядзе, інфармацыйная палітыка, якую вядзе Крэмль. Часам асабіста Пуцін яе выкарыстоўвае дзеля таго, каб запужаць Захад і зменшыць ягоную матывацыю па падтрымцы Украіны. То бок вось такім чынам Сахашчык Сергею, я хачу сказаць, што Валерія Сахашчыка нават не другі раз спрабуе скампраметаваць. Згадаем гісторыю з ягоным расійскім грамадзянствам, з ягонай падзякай ад беларускага ці то КДБ, ці я ўжо не памятаю ад нейкай структуры. То бок увесь час гэтыя ўкіды адбываліся. Ты ўзгадаў тут дрон, якім пад Мачулішамі знішалі самалёт ДРЛО, радар дакладней, знішалі расійскі вось гэты А-50, але тут зусім іншая сітуацыя, таму што паспалітае рушэнне, напрыклад, заявіла, што інфармацыя пра падрыхтоўку імі паветранаму удару – гэта правакацыя, накіраваная на дыскрэдытацыю іхнай арганізацыі. У іх рэальна мог бы быць матыў і, што самае важнае, тэхнічныя магчымасці. Таму што тут гаворка ідзе пра тое, што з тэрыторыі Літвы, Украіны альбо Польшы павінен быў ляцець дрон. Гэта ўжо не маленькі, некалькі кілаграмовы вось такі дрон, якім знішчаны быў радар А-50. Тут гаворка ўжо пра шмат 10-кілаграмовыя альбо нават 100-кілаграмовую баявую машыну, якая здольная самастойна праляцець там 200-300 кілометраў і ударыць па нейкім аб'екце, магчыма нават у умовах, калі будуць глушыць GPS, то бок без суправаджэння аператара, без суправаджэння сувязі GPS. Увогуле, такія тэхнічныя магчымасці ў кагосьці ёсць з беларускіх добраахвотнікаў? Я зараз адкажу на гэта пытанне, толькі трошкі пару секундаў закончу. Паспалітае рушэнне літвінаў таксама кампраметуюць. Это працяглая кампанія спецслужбы Лукашэнкі, каб паказаць, вось глядзіце, гэта тэрарысты, яны там тэракты нейкія рыхтуюць, так, хочуць атакаваць з тэрыторыі Літвы і Польшы, уцягнуць гэтыя дзяржавы у вайну. Канешне, Захад у гэтым не зацікаўлены. То бок нас адбываецца настройванне Літвы і Польшчы і агулам усяго заходняга грамадства супраць беларускіх патрыятычных арганізацый, якія дзейнічаюць у Еўрасаюзе. Гэта цэлая кампанія, гэта толькі адзін элемент гэтых дзеянняў. Што тычыцца тэхнічных магчымасцяў, канешне, зноў жа, заява Церцеля не зроблена цалкам на пустым месцы. Мы ведаем, што вайна Расіі супраць Украіны паказала, што тэхналогіі вытворчасці дронаў, яны досыць дэмакратычныя і даступныя. Фактычна, любая асоба з ведамі базавымі па электроніцы і інженерії ў стане скласці дрон. Пытанне ў тым, ці гэты дрон здолее даліцець да вось Менска і ягоных прадмесцяў. Калі паглядзець на мапу, то мы бачым, што з тэрыторыі Украіны да Мазырскага НПЗ, нафтаперапрацоўчага завода, 35 кілометраў у прямой лініі. Вось. Гэта якбы такое пытанне рытарычнае, ці наколькі лёгка стварыць такі дрон. Я думаю, што не вельмі складана стварыць дрон, які бы далецеў да НПЗ. І я думаю, што в беларускім асяроддзі знайшліся б такія людзі. Іншая справа, што ніхто гэтага рабіць не будзе. А вось хто можа гэта зрабіць, гэта могуць зрабіць спецслужбы Лукашэнкі, то бок правесці так званую аперацыю пад чужым сцягам. То бок, падшыцца пад паспалітае рушэнне, запісаць відэа дзе-небудзь, так? У амерыканскай форме мультикам з нашыўкамі, з пагоняй, заявіць, што мы паспалітае рушэнне, якамі там харугва, мы зараз адпраўляем дрон, каб атакаваць там, не ведаю, БЛС альбо НПЗ у Мазыры. І гэта падаецца, як бы гэта зрабілі беларускія патрыятычныя арганізацыі. Ось такая аперацыя, я бы гэтага не выключаў. Але верагоднасць яе малая, таму што гэта вельмі сур'ёзная правакацыя. І я думаю, што гэтую правакацыю нават і ў Маскве не падтрымаюць. Таму пакуль што я б абмежоўваўся тым, што гэта псіхалагічная гульня, спроба справакаваць і нават перасварыць паміж сабой. Вядома, што спецслужбы Лукашэнкі дзейнічаюць такім чынам, што яны
убіваюць клін паміж арганізацыямі, так, прабуюць іх пасварыць. Вось уже пачаліся патрабаванні ад сахашчыка з боку паспалітага рушэння ці літвінаў, каб зняпраўдзіць гэтую інфармацыю, так, папрасіць прабачэння нават, я вот сёння бачыў відэа прадстаўніка літвінаў. Ну, тут як бы мэты досыць зразумелыя. Тэхнічна атака такая магчымая, але матывацыі няма, гэта было б вар'яцтва. І зрэшты літвіны гэту інфармацыю зняпраўдзілі у інтэрнэце, а паспаліты рушэнне на сайте Белсата у публікацыі, прысвечанай гэтаму лісту Валерія Сахашчыка, таксама знепраўдзіла, яны не маюць такіх планаў. Так, і назвалі, што гэта проста правакацыя ў іхны бок. А дарэчы, мы ўсё ж такі запыталіся у Літве і ва Украіне, што было б, калі б беларуская нейкая група ўсё ж такі здзейсніла такі ўдар. Давайте паслухаем экспертаў з Украіны і Літвы і пазней вернемся да размовы. Вооруженная какая-то организация, несанкционированная на территории Литвы, наносит военный удар по другой стране. Так это однозначно, это есть криминальное преступление. И, скорее всего, это будет поднято как террористический акт. И полиция, и прокуратура, и суды будут, естественно, реагировать как на террориста. На сегодняшний момент, конечно, никакие действия там каких-то там добровольцев там белорусских еще каких-то подобного плана скорее всего невозможны территории Украины со стороны и военного командования и там политического руководства они ну не будут санкционированы. Сергей, вось, эксперты таксама лічаць, што хіба што такі ўдар мала магчымы, але затое кажуць, што гэта будзе ўспрынята як акт тэрарызму, так, з іншага боку. Але давай ўсё ж такі ўявім сабе, знаходзіцца нейкая група. Можна зараз абстрагавацца, як ты казаў, што гэта нават можа быць правакацыя. Такі ўдар адбываецца, магчыма, ён не мае нейкіх сур'ёзных наступстваў, таму што рэжым сам яго здзяйсняе і не хоча наступстваў мець вялікіх. Што адбываецца? Якая рэакцыя? Што для навошта гэта будзе Менску? Як яны зарэагуюць? Як зарэагуе Крэмль? І як на дэмакратычныя сілы, якія знаходзяцца зараз на Захадзе, зарэагуюць партнёры у тым жа заходнім свеце, калі яны будуць лічыць, што гэта здзейснілі беларусы? Ну, я думаю, што на Захадзе все судоўна разумеюць, што гэта не будуць беларускія дэмакратычныя сілы ці, скажам так, узброеная частка беларускага нацыянальна-вызвольнага руху, гэта адназначна. Ну вось Валерый Сахашчык нават сам у гэта верыць. Нават ён кіруе ліст, у якім як бы кажа, што гэта магчыма, то бок ён верыць. Ну, вось гэта пытанне да спадара Валерыя Сахашчыка, чаму ён у гэта верыць? Я думаю, што так як і паспалітае рушэнне, я бы параіў яму паглядзець вакол сябе, хто яму такую інфармацыю падказвае. І прыглядзецца да тых асобаў, якія вось паставілі Валера Сахашчыка ў такую незручную сітуацыю, дзе ад яго патрабуюць прабачэння, як у афіцэра. А наконт вяртаючыся да контррэакцыі. Ну, тут ёсць два варыянты, я думаю. Першы варыянт, натуральна, гэта можа быць выкарыстаны як казус белі для пачатку вайны. Мы ведаем, што таталітарныя рэжымы любяць вельмі такія фейкавыя аперацыі па чужым сцягам. Так пачалася другая сусветная вайна з атакі на радыёстанцыю ў Глівіцах. Так пачалася і вайна Савецкага Саюза супраць Фінляндыі, калі Савецкі Саюз сам абстраляў сваю ж вёску, а потым заявіў, што гэта фіны зрабілі. Тут таксама можа быць такі абстрэл НПЗ, але я думаю, што дрон на НПЗ этого недостаткова для того, каб пачалася вайна. Я думаю, што асабліва ніякай рэакцыі не будзе, тым больш з боку Расіі. Таму што гэта не тэрыторыя Расіі. Расія нават не рэагуе ніяк асабліва на атакі па сваёй тэрыторыі. А што ўжо казаць, калі будзе атака па тэрыторыі Мозыря? Я не ўяўляю сабе, то Лукашенко дасць загад у адказ выслаць дроны ці падагнаць паланэзы пад Калінкавічы і выстраліць па Кіеве. Я з цяжкасці сабе ўяўляю. Але ўсё цячэ, ўсё мяняецца, і гэтая рыторыка можа ў пэўны момант пераўтварыцца ў нешта больш сур'ёзнае. Таму вельмі важна знепраўджваць інфармацыю і таксама правяраць крыніцы, адкуль гэта інфармацыя прыходзіць. Дзеля таго, каб не даводзіць да вось такіх правакацый, якія могуць быць. Сергею, дзякую вялікі за гэты аналіз, сапраўды грунтоўны. Сергей Пелеса, аўтар і вядучы міжнароднай праграмы «Прасвет на Белсаце», а таксама палітычны аглядальнік. Добрага табе вечара.